Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Пытанне паглыблення інтэграцыі Беларусі і Расіі ў межах саюзнай дзяржавы, узнятае Крамлём, да гэтага часу застаецца актуальным, яно не знятае. І выклікае вялікую насцярогу ў Беларусі як сярод грамадзян, так і сярод экспертаў ды палітыкаў. Найперш з-за таго, што, на іх думку, гэта пагроза незалежнасці Беларусі. Наколькі якасна новымі з'яўляюцца сённяшнія непаразуменні паміж Мінскам і Масквой, а таксама як далёка могуць зайсці нашы краіны ў адстойванні сваіх інтарэсаў, мы сёння і паговорым з маім госцем у студыі. Гэта каардынатар праграмы «Знешняя палітыка Беларусі» экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Дзяніс Мільянцоў. Добры дзень, Дзяніс. Добры дзень. Я вот пачынаю блытацца, раней звычайна просто так казаў. Палітолог Дзяніс Мільянцоў, а тут каардынатар і гэтак далей. Трэба перапрыдумваць нешта згодна-згодна. Мне ў самога заплятаюцца. Тым не менш, я вот мы, калі разважалім з табой і ў папярэдніх праграмах на тэму беларуска-расійскіх адносінаў, якое ўжо, можна сказаць, распрацаванае стандартнае пытанне. І на сёння я таксама вырашыў пачаць менавіта з яго. Вось непаразуменні, якія існуюць на сённяшні дзень паміж афіцыйным Мінскам і Масквой, Крамлём, кіраўніцтвам Расіі. Наколькі гэта якасна новае непаразуменні? Таму што мы, я звык чуць ад экспертаў, што нічога ў нашых узаемаадносінах новага няма, ўсё паўтараецца. Гэтым разам паўтараецца ці не? Ну, тут же, як заўжды, ну, конечно, паўтараецца, але не ў тых дэталях, у якіх тыя ж самыя канфлікты адбываліся раней. Паўтараецца чаму? Таму што тыя праблемы еўразійскай інтэграцыі, ці там больш спецыфічныя беларуска-расійскай інтэграцыі, якія існавалі раней, яны і засталіся. Гэта што? Гэта раўнадаходныя кошты на энерганосьбіты, гэта фактычна от пабудова гэтага адзінага рынка нафтагазавага, чаго дамагаецца Беларусь, каб было прасцей нашым вытворцам, і чаго ўнікае, спрабуе неяк пазбегнуць, адцягнуць, адкласці Расійская Федэрацыя. І вось усе непаразуменні з гэтага, але гэта такія практычныя рэчы. А ёсць яшчэ рэчы такога больш, скажам так, высокага парадку. Калі казаць увогуле пра беларуска-расійскую інтэграцыю, чаго яна пачалася, навошта яна, то па вялікім рахунку гэта такі абмен вайскова-палітычнай, геапалітычнай лаяльнасці, саюзніцтва Беларусі з Расіяй на нейкія эканамічныя субсідыі. То бок у Беларусі бачыцца гэтае саюзніцтва як вось такі эквівалентны абмен. Мы вам прадастаўляем там супрацьпаветраную абароны, тэрыторыю для таго, каб абараняць цэнтральны рэгіён Расіі ад нейкіх яўных, уяўных ворагаў. А вы нам фактычна за гэта ўносіце нейкую аплату праз субсідыі нафты, газа, доступа на рынак і так далей. То бок вось такі нейкі пакт. І ўвесь час Расія неяк спрабуе гэты пакт паставіць пад пытанне. От, я зноў-такі паўтараю кожны раз, што памятаеце, калі Пуцін у першы раз сказаў «катлеты аддзельна, мухі аддзельна», гэта якраз пра гэта было, што давайце вы будзеце заставацца вайсковым саюзнікам, але ўсе астатнія нашы адносіны будуць пастаўленыя на рынкавыя рэйкі. Натуральна, што Беларусі не цікавіць такі варыянт, таму што мы ўспрымаем Беларусь афіцыйны Мінску, ўспрымае вось тыя субсідыі і дывідэнды не як нейкую там братнюю дапамогу, а як аплату нашых паслуг. У Маскве гэта бачыцца інакш. Адпаведна, вось у сувязі з гэтым разнагалоссі. Такім чынам, што мы вот вайсковыя саюзнікі за проста так, а ўсё астатняе за грошы. Ну, мы ж браты. Таму вот тут за проста так абарона, там саюзніцтва, датрыманне знешнепалітычнай расійскай лініі, а ўсё астатняе нібыта ў нас ужо за там рублі, даляры, беларускія рублі і так далей. Ну, натуральна, гэта не можа не выклікаць нейкага там супраціву, нейкіх пытанняў з боку беларускага, ну, пагадзіся. Ну, сапраўды, калі не ўлічыць таго, што ў прынцыпе та А чаго вот мы ж нейтральная краіна, ну ці імкнемся там да нейтралітэту, але
Ну, Беларусь не нейтральная краіна. Ну, імкнецца да нейтралітэту, прапісана так у Канстытуцыі. Імкненне, можна ж імкнуцца без конца, але тое, што ў нас ёсць абавязальніцтва ў межах АДКБ, гэта арганізацыя калектыўнай абароны, фактычна. Калі нехта нападае на аднаго з сябраў гэтай арганізацыі, тут прыватнасці на Расію, мы мусім зрабіць нейкі адказ і таксама ўцягнуцца ў гэты канфлікт. І з гэтым нічога не паробіш. То бок, гэта вось такі саюзніцкі стан, і гэта супрацьлегласць нейтралітэту. Мы, канешне, у нас запісана сапраўды, што мы неяк там імкнемся ў будучыню, будзем спрабаваць гэта рэалізаваць, но але рэальных крокаў да той, што называецца, строга кажучы, міжнародна-правовай практыцы нейтралітэтам, пакуль што не назіраецца. Ёсць спробы беларускія быць нейтральнымі ці датрымлівацца нейкай сваёй лініі свайго бачання у нейкіх канфліктах, от там Украіна, Сірыя, там яшчэ нейкія рэчы. Але тут таксама важна разумець, Расія тут Беларусь абвінавачвае, што мы нібыта там ва Украіне таксама здрадзілі, здраднікі, не датрымліваемся расійскай лініі, але важна памятаць, што АДКБ гэта арганізацыя калектыўнай абароны, а не калектыўнага нападзення. Да? Гэта азначае, што калі, як я ўжо сказаў, на Расію нападаюць, мы падпісваемся пад гэтым усім і неяк разам будуем нашу абарону. А калі Расія праводзіць нейкія знешнепалітычныя акцыі, то Беларусь абсалютна не абавязана ніякім чынам Расію ў гэтым падтрымліваць, і тут ёсць беларускія інтарэсы. Беларускія інтарэсы так ці інакш Беларусь прабуе праводзіць. Ну, вот, чалавек можа быць ну, не такі дасведчаны, вот, як вы, хаця бы, паслухаўшы зараз адказ, скажа, так выбачайце, ну я разумею, тут нейкія спрэчкі там за грошы, там за тэрыторыю, а прычым тут вот гэта паглыбленне інтэграцыі, якое нам зараз Масква навязывае. Вот гэта вот новы аспект у даўніх ужо такіх эканамічна-фінансавых непаразуменнях паміж нашымі краінамі. Акрамя грошай, вот узаемаразлікаў гэтых, ёсць яшчэ пытанне прэстыжу краіны. Я маю на ўвазе прэстыжу Расіі як вялікай дзяржавы, якой яна сябе лічыць. Адпаведна, калі дзяржава лічыць сябе вялікай дзяржавай, там суперпауэр, як называецца па-ангельску, у той традыцыі, краіна мусіць мець нейкіх саюзнікаў, сатэлітаў, мусіць прапаноўваць нейкія аб'яднаўчыя праекты, як гэта ёсць у Еўрапейскім саюзе, або Злучаныя Штаты там будуюць розныя кааліцыі час ад часу і ўзначальваюць разнастайныя такія глабальныя вялікія праекты. Адпаведна, Расія таксама бачыць сябе як цэнтр прыцягнення. І калі Беларусь спрабуе неяк балансаваць, натуральна, гэта выклікае у Расіі, у расійскае кіраўніцтва, у расійскіх эліт жаданне гэту Беларусь зноў пад братэрскае крыло падцягнуць. Што датычыцца гэтай паглыбленнай інтэграцыі, гэта апять-такі рэалізацыя вось гэтага імкнення Расіі паказаць, што ў яе ёсць саюзнікі, навязаць Беларусі большую лаяльнасць у знешнепалітычнай лініі. То бок не проста абарончы саюз, але таксама, каб Беларусь прытрымлівалась той жа самай лініі ў знешняй палітыцы, як маніфестуе Расійская Федэрацыя. Але тут вельмі дзіўная рэч, што Расія ў гэтых пытаннях паглыблення інтэграцыі, яна апелюе да саюзнай дамовы 99-го года, якая, не паміж іншым, а там галоўны прынцып, гэта раўнапраўе. І мы ўсё гэта зноў-такі праходзілі. Паглыбленне інтэграцыі ўпіраецца ў адзіную валюту, у тым ліку, адзіны эмісійны цэнтр, і на гэтым вся інтэграцыя сканчваецца. Таму што калі ў нас раўнапраўе, то адпаведна і Мінск, і Масква мусяць неяк на раўнапраўных асновах друкаваць сваю валюту. Якая гэта мусіць быць валюта? Або расійскі рубель, або нейкі саюзны рубель. І на гэтым все сканчваецца. І на гэтым мы скончым нашу першую частку размовы. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, у гасцях у нас Дзяніс Мільянцоў. Працягнем праз хвіліну. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Еврорадио. Новины – наша справа. Вітаю, коротко про основные подеи. Сегодня Лукашенко принял шэраг кадровых решений. Подчас призначения чиновников он сгадал, что сёлета в Беларуси повинны отбыться выборы в Палату представников о 2020 году президентские. И он выказал шкадование, что теперь нема КПСС, якая займалася политическими кампаниями у Советском Союзе. Заявил чиновникам, партии нема, якая ранее займалася политическими кампаниями. Доводится вам займаться. Треба, каб усё гэта было годно. Люди заўжды уладу критиковали и будут критиковать. Але гэта не критично, на думку Александра Лукашенко. При этом же призначении Лукашенко обурился, что Россия закрывает харчовый рынок от белорусских товаров и пешпродуктов. Россия себе таким чином поводить не зразумела. Навод калипляны выпрацавали зими балансы на поставки молока и мяса, мы их не выконываем, бо рынок закрыли. Треба домовляться, черговый раз заявил Александр Лукашенко на этот темат. Транснафта заявила про готовность компенсовать шкоду, якая была нанесена нафтовым компаниям за поставок брудной нафты по трубопроводу «Дружба». Про это сегодня заявил российский вице-премьер Дмитрий Козак, поведомляя РБК. Постановой Саумина белорусская чыгунка изменила правила купли квитков на международные техники. Уже от 16 травня от сегодня при купли квитка у международного техника прача прозвище и номера документа необходимо поведомить имя и дату нараджения пассажира. Сегодня уночи будет навальница, а завтра у день амаль по всей территории краины дожди с навальницами с мощным порывистым ветром. До 24 градусов тепла завтра у день. Еврорадио.фм. Вертаемся в студию Еврорадио. Для вас працуе Змітер Лукашук и разом с Денисом Мельянцовым мы протягиваем обмярковывать сегодняшний стан белорусско-российских взаимоотносинов. Денис, ну вот мы уже так с большего вызначилися, у чем интересы обоих боков в этом вот конфликте. Беларусь хочет ну, за свое союзництво отрымливать некие дивиденды, пожадано у доларах США, а Россия... У евро нормально так само. У евро так само добре. Ну, я так само згодны, в принципе, покольки тем больше евро рады, мы подтримаем европейскую валюту. А, тем не менее, вот Россия хочет, как мы были бесплатно военными и политическими союзниками, а вот все остальное, там нафта, газ, рынок за рыночные кошты. Вот две позиции, два бачення вот своей, так сказать, ситуации. Накольки далеко у отстоивания своих интересов каждый из боков может зайти подчас этого конфликта? Никто докладно, конечно, не скажет, потому что есть логика эскалации конфликтной. Так? И эскалировать там можно вельми далеко и высоко. Маючи на увазе, что есть, конечно, обмежевание вот этого масштаба, есть огроменная велизарная Россия, есть невеликая Беларусь. Але что тут важно подкреслить, не удаваючись этому некие прогнозы и гадания на гушчи, что на сегодняшний день ни Беларусь, ни Россия не зацікавлены в неким полномасштабном конфликте. Тому что... Полномасштабный мается на увазе... Ну, не войсковый, конечно, войско, а там... Не войсковый. То есть не там Донбасс. Нет, конечно. В разрыве там экономичных неких сувязей, выходе там с интеграционных этих организаций, я там не кажу про переориентацию, а просто вот выходе, что Беларусь грозилось заробить при подписании евразийской домовы, коли не будут выкананы вот эти меры по створению одиного рынка до 2025 года. Россия зацікавлена ў тым, каб прадэманстраваць зноў-такі, што ў яе ёсць саюзнікі. Беларусь зацікаўлена па зразумелых прычынах, таму што рынак велізарны, расійскі, мы залежым, гэта больш за палова нашага экспарту. В сэнсе і товарооборот, і імпорт, і калі гэта ўсё разам сплюсаваць, то атрымаецца, што гэта просто, ну,
страта гэтага рынку будзе азначаць вельмі значны абвал беларускай эканомікі. Гэта цудоўна ўсе разумеюць, таму торгаюць вельмі асцярожна за вусы гэтага тыгра. І мядзведзі ў Расіі таксама разумеюць, што ну не трэба тут занадта закручваць гайкі, таму што ўсё ж такі не Украіна, ўсё ж такі цэнтралізаваная ўлада, шмат рызыкаў. Беларускі прэзідэнт вядомы таксама сваімі такімі асіметрычнымі крокамі, там то Баумгертнера пасудзяць, то яшчэ што прыдумаюць. Таму лепш неяк гэты канфлікт трымаць у пэўных вот межах. І калі мы паглядзім справу Бабіча таго ж самага, то тут Масква пайшла на саступкі. Што кажа пра тое, што сапраўды ёсць там мяжа, яны мяжу гэтую бачаць і не хочуць перакрочваць і рабіць канфлікт вельмі публічным, вельмі рэзкім. І таксама тое, што раней недаацэньвалася шмат кім, асабліва на захадзе, гэта ступень беларускага суверэнітэту, наколькі мы можам паўплываць на расійскія у тым ліку дзеянні ў дачыненні да Беларусі. От казалі там Бабіч генерал-губернатар, вось ён прыедзе тут навядзе парадак. Атрымліваецца, што, ну, беларусы могуць паўплываць на тое, каб гэты чалавек, калі ён нешта робіць не тое, ён будзе проста адкліканы. І гэта таксама вельмі цікава прааналізаваць вось гэты кейс, каб зразумець зноў-такі і межы паводзінаў, і наколькі Беларусь мае, в прынцыпе, нейкія суверэнныя магчымасці для таго, каб плываць на Маскву. Генерал-губернатар Бабіч прыехаў парадак, ну, нібыта так наводзіць, як адныя казалі, але вот беларусы вырашылі, што вот гэта ім не падыходзіць, і настаялі на адкліканне. Але ёсць іншая версія, што ён так парадак хацеў навесці, што разам з Уцюрыным ледзь не дзяржаўны пераварот тут рыхтаваў, замах на Лукашэнку. Вот наколькі гэта рэальна? Можа, тут перакрочыў? І не беларусы, а менавіта ўлады? Ну, мы не ведаем. Мы не ведаем. Всякае можа быць, але я б, канешне, у такія канспіралагічныя рэчы не ўдаваўся, таму што наколькі от з той інфармацыі, якая нам вядомая зараз, што расследаванне некае такое негалоснае, оно вялося ўжо некалькі год па Андрэю Уцюрыну. Калі б сапраўды было падозранне на пераварот некі, ці тым больш на замах на прэзідэнта, то я думаю, што гэта справа раскруцілася б нашмат хутчэй. Вось узгадаем, напрыклад, што адбывалася ў Турцыі з спробай пераварота. Там проста хваля рэпрэсій, вельмі хуткая, вельмі жорсткая. Нешта падобнае мы б назіралі і тут. А гэта пакуль што за недахопам інфармацыі канкрэтнай. Я больш схіляюся ўсё ж такі да гэтай версіі, што ўсё ж такі гэта нейкія грашовыя рэчы і лабізм. Я вярнуся да свайго пытання пра тое, наколькі далёка могуць зайсці бакі Мінск і Масква ў гэтым канфлікце, адстойваючы свае інтарэсы. Пачынаючы свой адказ, ты сказаў, ну, я не ведаю. Я да таго, што, можа быць, мы разумелі б лепш, наколькі далёка Масква хацела б зайсці, калі б мы мелі той дакумент, які Масква прыслала Мінску са сваімі прапановамі, як яна бачыць гэта паглыбленне інтэграцыі. Але, на жаль, вот, как бы, я яго не бачыў, можа быць, эксперты бачылі. Што там можа быць? Я таксама яго не бачыў, але аналітычна неяк мы можам рэконструяваць, таму што, па-першае, вядома, зразумела, што Расія хоча па вялікім рахунку. Праграма максімум. Гэта каб Беларусь была цалкам лаяльная, ну, хай не частка, але нейкая аўтаномная, аўтаномны кавалак Расійскай Федэрацыі. Можна было ўплываць і маніпуляваць і знешняй палітыкай беларускай, абарончай палітыкай, знешняй палітыкай і гэтак далей. Натуральна, гэтага дамагчыся, асабліва пры цяперашняй беларускай уладзе, немагчыма. Значыць, трэба інтэграцыю паглубляць праз тыя дакументы, якія ўжо былі падпісаныя, але не рэалізаваныя. Мы маем іх шмат, і самы такі вядомы і дзейсны гэта дамова пра саюзную дзяржаву, стварэнне саюзнай дзяржавы, там прапісана і адзіная эканамічная прастора, і адзіная валюта, і там от все распісана, што мусіць быць, да чаго краіны мусяць дайсці ў сваёй лагічным канцом, што мусіць быць інтэграцыя. Так? Таму вот гэтыя арыентыры, яны вядомыя.
Што можа быць у гэтым дакуменце? Можа быць такая дарожная карта, як там рухацца, што за чым мусіць быць, з чаго там пачаць. Памятаеце на эту прапанову Медведзева, зараз не ўзгадаю ўжо дакладна год, калі прапаноўваліся некалькі інтэграцыйных праектаў у індустрыі, так, там маска мас, там электроніка, нафтахімія і так далей. Вот просто аб'яднаць гэтыя заводы, увесці некае агульнае кіраванне і так далей. Вот цалкам магчыма, што кампанентам можа быць вось і такія ініцыятывы. Але агульны генеральны арыентыр гэта вось тыя мэты і задачы, якія прапісаны ў дамове. Тут нечага новага прыдумаць практычна немагчыма. Але з іншага боку, як я ўжо сказаў, ёсць і другі канец гэтай палкі. Гэта азначае, што паколькі гэта раўнапраўная інтэграцыя, ўсё ўпіраецца ў адзіны эмісійны цэнтр, адзіную валюту, хто будзе кантраляваць выпуск грошай. Ну вот калі трошку утрыраваць, канешне, там шмат розных нюансаў, вось у гэта. Як правільна было заўважана, шмат от ёсць ужо існуе дакументаў, пачынаючы ад той саюзнай дамовы. Там і СНД, там вельмі шмат наслаенняў такіх. Да. І далей да інтэграцыйных праектаў, як саюзная дзяржава, і гэтак далей. От маем то, што маем. Калі мы бачым у гэтым на сёння нейкую там небяспеку для сябе, там, для краіны, для незалежнасці, ці можна, ці магчыма у прынцыпе нейкіх от перагляд саміх асноў гэтых вот інтэграцыйных працэсаў, дакументаў інтэграцыйных і саюзных адносінаў паміж нашымі краінамі. Як я ўжо сказаў, у гэтых дакументах саюзная дзяржава, саюзным дамове пра саюзную дзяржаву прапісана раўнапраўе. Гэта азначае, што кожная з удзельніц інтэграцыі можа паставіць блок на нейкія далейшыя крокі. Натуральна, што Маскве гэта невыгодна і нецікава. Паколькі яна лічыць сябе вялікай дзяржавай, цэнтрам, там, імперыя, як хочацца. То бок, гэта краіна, якая не заўжды будзе імкнуцца быць лідарам інтэграцыйным і навязваць свае інтарэсы, свае праекты. Ну, гэта просто такія натуральныя біялагічныя рэчы ў міжнародных адносінах, да, калі можна так сказаць. Ёсць вялікія краіны, якія ў глабальным маштабе праводзяць нейкія свае інтарэсы, праектуюць сілу і гэтак далей, гэтак далей. І маленькая Беларусь, якая спрабуе недзе нешта блакаваць, псуючы вось гэтыя расійскія вялікія расклады. Канешне, гэта заўжды будзе выклікаць нейкія супрацьдзеянні. І таму, як я ўжо сказаў, для Расіі, калі мы зараз кажам пра магчымую трансфармацыю гэтага саюзніцтва, Расіі было б цікава, канешне, больш уплываць на Беларусь. І недзе вось гэты ліберум вета беларускае, недзе яго прыбіраць. Як гэта будзе зрэалізавана, як гэта Расія збіраецца рабіць, мы не ведаем. Але гэта інтарэс аб'ектыўны абсалютна расійскі, і яны яго будуць спрабаваць правесці. Іншая справа, што беларускае кіраўніцтва, канешне, будзе гэтаму супраціўляцца, і тут важна зразумець, наколькі беларускае кіраўніцтва можа супраціўляцца. Ну, наколькі можа, да, тут можна толькі гадаць, але от было сказана пра трансфармаваць вот гэтыя некія саюзніцкія ініцыятывы, бачанне там і гэтак далей. Расійскі бок хоча трансфармаваць такім чынам, каб пазбавіць нас магчымасці накладаць вета і гэтак далей. А беларускі бок не можа трансфармаваць пад сябе такім чынам, каб сказаць, ну, хлопцы, нагуляліся з гэтым, нам тут ужо не падабаецца, як яна далей, гэтая гульня пачынае выглядаць. Дай-ка мы вот, скажам, давай пока. Ёсць у мяне такі любімы анекдот пра слана у зоапарку. Калі маленькі хлопчык у гэтага нейкая там менеджэра этого зоапарка пытаецца, колькі там можа слон з'есці бананаў. От калі ему там даць два бананы, калі даць связку нейкую, калі там ведро, калі вагон даць гэтых бананаў, ну от ты менеджэр урэшце рэшт кажа, што з'есць, то не з'есць, але хто ж яму дасць? Вот неяк і тут за гэтай інтэграцыі. То бок Беларусь, канешне, хацела б, але ёсць шмат абмежаванняў для невялікай краіны ў міжнародных адносінах. Мы самі сваімі ўласнымі сіламі не можам забяспечыць свой, што называецца, вось гэта асяроддзе бяспекі.
все равно мы будем нашмат слабейшие, все равно мы будем залежать от неких гульняў великих держав вокруг нас. Что означает наш выход союзных разных там рамок, да, с войскового союза, с интеграционного союза в экономической сфере? Это будет означать, что российские интересы в безпеці, в экономіцы пастаўленыя пад пытанне. І тады ўзнікне ў іх апасенне, ў іх і зараз ёсць апасенне, што Беларусь не проста там недзе абмяжоўвае сваю інтэграцыю з Расіяй, а яна імкнецца пераарыентавацца на захад з доўгатэрміновай, можа быць, мэтай, якая не азвучваецца, але тым не менш недзе там прадугледжваецца ўступіць у НАТО, далучыцца да варожых вось гэтых усіх сіл. З усімі выцякаючымі. Беларуская тэрыторыя, і асабліва ў вачах расійскіх стратэгаў, яна вельмі важная з некалькіх гледзячаў. Па-першае, гэта так званы беларускі стратэгічны балкон, які ўплішчваецца ў краіны НАТО, які неабходны пры деблакіраванні калінінградскага эксклава расійскага, калі там будзе канфлікт паміж Расіяй і Захадам, для таго, каб акружыць краіны Балтыі. На тэрыторыі Беларусі два вайсковых аб'екта расійскіх ёсць, таксама досыць пакуль што важных для Расійскай Федэрацыі. Супрацьпаветраная абарона, зноў-такі, супольная. І ад гэтага ўсяго Расія тады мусіць адмовіцца. І тады ўзнікае пытанне, як з Крымам, памятаеце? Да? Што будзе, калі там НАТО паставіць свае базы? І тады там расійская генералітэта шокае. Раз там такі бардак, і раз ставіцца пад пытанне прысутнасць базавання расійскага чорнаморскага флоту ў Крыме, чаму б гэты Крым нам не вернуць назад, каб там заўжды была расійская база, мы кантралявалі Чорнае мора і гэтак далей, гэтак далей. То бок, вось такі варыянт. Грубо кажучы, як толькі мы скажам, вы нас падманулі сваім ЕАЭС, да прыкладу, нема тут ніякай роўнасці, нема тых дывідэндаў, на якія мы разлічвалі, мы сыходзім, то тут там скажуть, ой, так вам ЕАЭС не подобається, так ви там зараз в Євросоюз захочете, а це значить, ви тут від нас відворачуєтеся, ну-ка давай Путін введи війська. Ну, може бути, до війська не дойде, тому що тут знову такі нюанси. Застаємося ми в АДКБ, не застаємося ми в АДКБ. Може початися все з того, що там не тільки у білоруської яловичині, а ще дзе-небудь там будуть знайдені різні бактерії. І Беларусі просто закрыецца расійскі рынак. І гэта ўжо будзе вельмі балюча для беларускай эканомікі. І далёка не факт, што мы здолеем гэту нашу прадукцыю пераарыентаваць, скажам, там на еўрапейскі рынак, ці яшчэ нейкі рынак. Калі паглядзець, напрыклад, на украінскі выпадак, так, то Украіна па шмат якіх пазіцыях выбірае квоты, там квоты. Там нема вольнага гандлю, от як это гаворыцца з Еўрапейскім Саюзам, ёсць квоты на пастаўку. Украіна іх выбірае некаторыя за першыя месяцы там года. І ўсё, далей трэба пастаўляць з вялікай нацэнкай. Таму тут не факт, што Беларусь зможа акуратненька так. Ну, гэта вельмі гіпатэтычны такі кейс. Таму тут беларускае кіраўніцтва, канешне, вельмі асцярожна падыходзіць да ўсіх гэтых канфліктаў і да магчымасцяў, да таго, каб вось гэтае расійскія апасенні, расійскія гэтае можа быць уяўнае, можа быць неуяўнае, неяк правакаваць. Такім чынам, адказам на фактычна галоўнае пытанне от сённяшняга нашага эфіру, ці магчымы ў прынцыпе перагляд асноў інтэграцыі і саюзных адносінаў паміж Беларусію і Расіяй, такі што ў бок Расіі цалкам магчымы, а ў бок Беларусіі от как-то і рэчаіснасць такая, на жаль, у міжнародных адносінах, як у джунглях. Усё вырашае, канешне, мацнейшы. Ёсць міжнароднае права, але я думаю, тут апошняя не пра нас яно пісана. Не пра нас яно пісана, апошняя сітуацыя там з Украінай і з іншымі краінамі паказвае, што ўсё гэта досыць такія рэчы абмежаваны. Дзякуй вялікі. У нас у гасцях быў Дзяніс Мільянцоў. Мы абмяркоўвалі сучасны стан беларуска-расійскіх адносінаў і іх магчымую будучыню. Гэта быў сумесны эфір з Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. Слухайце нас.